гледачы, добрага дня. Мы по-ранейшаму няспынна вандруем па краіне і не перастаем здзіўляцца фальклорнаму багаццю, што захаваў наш народ. Сёння увогуле унікальны выпадак і надзвычай экстрэмальныя умовы. Рушым разам наперад у мінулае. Напрыканцы дня у прыцемках мы прыехалі на Лепельшчыну. У пэўных рэгіёнах Віцебскай вобласці быў распаўсюджаны калядны гульнявы абрад жаніцьбы цярэшкі. Яго сёння і праводзяць. Нам застаецца толькі назіраць і занатоўваць. Ужо ўсё гатова, чакаем пачатку. Ну ці прыйшлі тыя каляды? Яшчэ ідуць. Добрый вечар, хазяева. Добрага настрою і багацця у наступны год. Дякую. И все вместе скажем, что пришли каляды. Все люди рады. И в руках смалить, солнце славить. На новое лето, на новое жито, на добрый урожай. И теперь гости званые, гости жаданные. Давайте мы пройдем с вами у хатинку и будем с вами веселиться, танчить и жанить цярэшку, вядома, и учить песни. Давайте, бо вельми холодно. Давайте. Праз пэўны час мы збіраемся ў мінскай студыі гуказапісу, каб узгадаць адметнасці абраду жаніцьбы цярэшкі і, канешне, стварыць яшчэ адну новую песню ў сучасным аздабленні. Гэтым разам за яе ў адказе гурт «Хайна». Спярша, як вядзецца прадстаўленне. «Хайна» мінская каманда выконвае эксперыментальны рок. Упершыню абвесціла аб сабе на пачатку 2014 года. За час існавання гурт адыграў шэраг паспяховых канцэртаў на розных сталічных пляцоўках, узяў удзел у шматлікіх тэлевізійных, радыёпраектах, фестывалях. У снежні 2015-го выдаецца дэбютны альбом «Прыцягненне», прэзентацыя якога адбываецца ў лютым 2016-го. Ішла купалка сялом, сялом. Ой, рано, рано, раненько. Закрывши бочки бобром, бобром. Ой, рано, рано, раненько. Сонце співати цярэшки повторять. Пакуль дзяўчынкі ідуць, хлопчики стоять. А потім дзяўчынкі стоять, любуюцца на хлопцаў. Хлопчики ідуць пакуль. Цярэшка, кафу, кафу, што ў цябе ў мяху, мяху, нітачкі, голачкі, дзяжардам пярсцёначкі. Лезьте, тёточки, свяжи, палите фонари свяжи, как было видно ходить, лучший бобой зловить. Пошли, прошли. Пойду я в лавочку, куплю воску баночку, хай милый помажется, да няне не вяжется. А
А те коляды далеко. Колбасы низенько, коляды близенько. Колбасы, девчата, напекли ціні? Напекли. А хлопці горелку принесли ціні? То може вже і за весельника. Будем терешку жанить ціні? Будем. А хлопців обрали ціні? Обрали. Глядитесь. Девчаточки, крутитесь, глядите и ставите коле своего хлопчика. Программа «Наперед и минулое» здымае жанітьбу цярэшкі непадалёк ад вёскі Жэжліна Лепельскага района. Дарэчы, назва вёскі, як распавядаюць, пайшла ад традыцыйнага занятку тутэйшых жыхароў. Вядома, што даволі распаўсюджанай справай для вяскоўцаў быў перагон плытоў, якія называліся жэзлы, а работнікі, адпаведна, жазлянцы. Гістарычныя дакументы сведчаць, што Жэжліна было великакняскай маёмасцю яшчэ пры князі Вітаўце. І менавіта Вітаўт падараваў гэтыя землі заснавальніку шляхецкага роду Місуноў, якія пазней прадалі Жэжліна Островуховым. А Татьянка у нас сегодня будет замать на вас и поженить. А погодите, какая ладная, сподобалась мать. Таня, ну выбери себе уже батьку, только ты, гляди, так не дурнися. А что прихожего? Так, а тебе же нас пригожие, зовите пригожие. Хорошие были. Где давай? А мы пенсионеры. Ой, не ведаю. Ой, нет. Не люблю необрытых. Рытых? Мне здається, ти вельми переборливий. Переборливий. Мой батько небожчик сказав, іди до Степана. Бо все равно тебе ніхто інший не буде. Ну, я подумала. Я зэпа Ти пішла. Пропанов може бути много, але ведаєте, ми у лепших традиціях з усім со своїм вот сходом раїлися, і я вирішила, що це буде Олександр. Боже ж мой, беда, беда. Дали мне такого деда. Да я не один. Старого неотужого, до девок вон досужего. А, дурнеть можна. Ну так откажи, що... Я дядок еще ничего. Посадил пшенички много, а пшеничка вся колосится. За мной девки усе носятся. Я же только ты за именем. А я так само ношусь за девчатами. Нема чего, дядулька, хворсить, не умеешь коженьки косить, беленько одеваешься, за девками шляешься. О, да. Так? Жаніцьба цярэшкі займае асаблівае месца ў фальклорнай спадчыне. Гэта адна з найбольш цікавых этнічных формаў калядных ігрышаў моладзі, якая дасягнула шлюбнага ўзросту. Аднак трэба зазначыць, што падбор шлюбных пар, жаніцьба маладых мае тут умоўны гульнёвы характар. Мы абавязкова вернемся на Лепельшчыну адразу пасля таго, як паназіраем за працэсам стварэння новага гучання абрадавай песні гуртом Хайна. Это он вступает. Так, по идее. Давай попробуем. Готов? Я тоже готов. Что, по-моему, ничего было. На дворе больше за минус 20, а у нас по-сапраўднаму горача. Мы с захопленнем назираем за адроджаным аўтэнтычным абрадам жаніцьбы цярэшкі на Віцебшчыне ў Лепельскім раёне. Трымайцеся побач. У год певня, куры квокчуть, а девки вон усе замуж хочуть. Так что давайте вы все за справу. Глядите, пары обрались и до своих службовых обовязков и приступайте. Хлопець сказать, треба, правда, справу робить. Ну что? Боже ж нам головка валить, як же нам дітей оженить, де якую раду дать, девушкам пораду дать. Держу мой сынулечка, Виолетта моя дочушечка, ай, моя парочка, і махари. Кичарочка. Что робить?
пошли далее. Можем мы говорить, а будем мы говорить. Нагадаю, што гэтым разам мы прыехалі, каб занатаваць абрад жаніцьбы цярэшкі, які традыцыйна праводзіцца каля вёскі Жэжліна Лепельскага района. У 1609 годзе Леў Сапега, уладальнік лепельскіх земляў, прынёс у дар свае ўладанні разам з вёскай Жэжліна віленскім манахіням-бернардынкам. Вёска была досыць раскінутая тэрытарыяльна. У яе склад уваходзілі хутар, фальварак, маёнтак і рынполля. У розныя часы уладарлі тут розныя гаспадары. Спешайся до вас, девчаточки мои! Чуть ноги не сломали. Ай, мои шлюзенькие! Ай, девочки, сыроежечки, посолил бы я вас мимо девочки. Ай, девочки, вы ж придевочки, вы седайте до меня на коленочки. Отец мой, дед, а я твоя бабка. Корми мяне пирогами, как была я гладка. Бабулька царица моя, коротко спадница твоя. Хоть штаны я вкорочу, а спадницу наточу. Где-то короткая, там тебе ходок порвал. Як ты мне фартух подрал, мне ж его купил татусь. Как меня не любил Петрусь, а эта холера причепилась и что-то Ай, моя бабулечка, треба пометить, бо склероз. А потом знайду помеченность. Это ж моя, ай, моя. А на дворе мороз пяче, от меня дядок тяче. Адже мой дядок бяжить. Ты ж под ним земля дрожит. Ой, батька з маті, а що ж тепер молодим-то робити? Жадиться. Ну, тепер погляді, хлопці дівок отримали. Чи вміють хлопці ловити? Значить, збігати. Ой, А ну, такого батька, так я не знаю, які собі. Це ну, добре. зараз я поспробую за тобой спочатку побегать. О, земля трясется, дед за бабой, а шалевший несется музыку. А, ой, я тебе зараз. А, так, і сюди. Зрозуміли, що робити? За Ти мною. ж я ця десь Майже не сюди. Ось що, стой і чекай. Ось так. Тярешка волочится, жениться не хочется. Тярешка таку, что у тебя мяку. С тярешком беда стала, с кем я гоженка спала. Ай-яй-яй. Ома, ома, ома. Кучай! Колеса подходим. Раз, два, три, побегли. Ну, куда? Адным з абавязковых момантаў жаніцьбы цярэшкі з'яўляецца выбар бацькі і маткі. На гэтыя ролі зазвычай вылучалі людзей старэйшых, жанатых, абавязкова вясёлых і дасціпных. На маці завязвалі хустку, бацьку прычаплялі вусы, бараду, часам апраналі выгарнуты кажух. Мы працягнем цешыцца з моладзевых забаваў адразу пасля таго, як паназіраем, на якім этапе знаходзіцца працэс запісу каляднай песні гуртом «Хайна». Так, ну что, пробуем? Готовы? Запись. Поехали. С барабанов? Начинаем с барабанов, да? Да, 4 клика. Пишем. Правильно? Нет. Почему? Ну, я еще доигрывал, уже началось. Не 8 и не 4, наверное, 6. Наверное, 6 клик. 6, Значит 6.
што гэтым разам мы занатоўваем сапраўдны адноўлены абрад, які ладзіцца на праваслаўнае раство ў Лепельскім раёне. Блізіцца апоўнач, а ў нас жаніцьба цярэшкі дасягае сваёй кульмінацыі. Не роб сорому на всю вёску. Ну и что? Ай, вельмі ладненько танцуют. А мой дед, ведаете, что запытался? Як целуются? Во, дед тут забылся, у него склероз. Ляжем спать, и отпочиваем. Ну и что, принесите мне лавку. Учитесь молоть. Молодь! Невысокая лава для вас? Дед, чуешь, не переблытый? Ты ведаешь, який бог я поворочуюсь ночью? У той бог, у той. И подумай, что як я тогда поступлю на этот раз. Вось. Так вы кажете, раз-два, и мы целуемся, коли в один бок повернулись. А коли у розные, то тогда еще раз тренируемся. Раз, два, три! Скидывай, скажу. Раз, два, три! Раз, два, три! Абрад жаніцьбы цярэшкі мы прыехалі ў Лепельскі раён. Што тычыцца гістарычных фактаў з мінулага вёскі Жэжліна, то на пачатку 20-го стагоддзя маёнтак пераходзіць ва ўладанне Ірыне Осіпаўне Вяйтко. Ёй належыць 439 дзесяцінаў зямлі. Распавядаюць, што кожнае свята панна Ірына выходзіла да брамы і раздавала вяскоўцам кавалкі цукру ды цукеркі. У 1913 годзе ў Жэжліна адкрываецца земскае народнае вучылішча, пасля кастрычніцкай рэвалюцыі ператворанае ў працоўную школу першай ступені, дзе на 1924 год навучалася 45 чалавек. На пачатку 30-х гадоў у вёсцы працаваў калгас «Осавіяхім», кузня і цэглавы завод. Заўважу, што ажэненыя маладыя не проста танцавалі паміж сабою. Узяўшыся на мітусь за рукі, яны перакручваліся на адным месцы пад музыку лявоніхі ці цярэшкі. Гэта азначала скручваліся, звіваліся, як скручваецца з дзвюх столак вяроўка ці нітка, каб быць больш моцнай і трывалай. Нам жа самы час паназіраць за працэсам пераўвасаблення старой песні на новы лад. Если у тебя здесь есть эффекты типа октавера, там все, что не касается временных эффектов, оставляй только вот, типа... А хорус можно оставить? Да, хорус, тремоло, там что-то у тебя если есть. Ну, сейчас проверим сигнал. Остался хорус. Готово? Угу. Зараз поглядим, які у нас хорус.
Наколькі яны са спортом і фізкультурай усе сябруюць. Вот вархоў у нас дастаткова, а фізкультуры няма. Так, станьте только пониже. Ну, музыка, брай! Вообще! Сорвал! Сорвал, Мишенька, сорвал! Музыка, поехали! Музыка сменяется! Уже тудой, молодцы! Кто застался без пары? Ты! Ярик Чаргу становишься. Нягледзячы на моцныя маразы, мы зладзілі жаніцьбу цярэшкі. Вы можете вернуцца ў Мінск і паназіраць, на якім этапе работа ў студыі гуказапісу ў гурта «Хайна». Мы ж кіруемся далей. Шесть, 7, 8. 8 тактов он играет. И вступление ему еще надо сделать, да? Подожди, Раз, два, 3, 4. Ну давай за 2 такта. Давай. Цярэшку цярэжыла, на пячыня ўляжыла. Пойдзем піва варыць, будзем цярэшку жаніць. Парваў таташка боты, ходзячы каля работы. Дзетак сабіраючы, у кружок стаўляючы. Все записано. Пасля даволі напружанай работы песня пра цярэшку ўжо можа быць прадстаўленая на ваш суд. Ацэньваць яе ў выкананні гурта «Хайна». Я ж прызначаю вам сустрэчу роўна праз тыдзень. Завершым наш калядны цыкл выніковым міні-мюзіклам. Завітвайце!